Хвала Христу, маем радость быть у касцёле Найсвяцейшай Троицы Святого Роха на Залатой Горцы у Мінску и размаўляць с композитором, поэтом Уладзімірам Мирончыкам. Спадар Уладзімір, расскажите нам, калі ласка, як вы, маленькі 6гадовы хлопчык, самастойна авалодалі некалькімі музычнымі інструментамі. Справа простая, а может быть яшчэ раней, чым гэта было 6 год, можа яшчэ раней. Просто ад дзядулі застаўся гармонічык маленькі. Ну вось я вясковы хлопчучок, сам нешта на ім граў, на слых, тое, што чуў дзесьці. Вось, потым пайшоў у школу, там настаўнікі паглядзелі, што дзіця здольнае, у школе знайшоўся баян і пасля акардэон. Ну вось такім чынам пачаў граць на гэтых інструментах. У вас ад прыроды такі ідэальны слых? Слых такі, што я да 8 класа не ведаў нотнай граматы. Ось, толькі ў 8 класе я патрапіў у музычную школу, экстэрнам я скончыў, потым ужо музычнае ўчылішча, універсітэт і так далей. Толькі вось гэта супадзенне, што ляжаў дзесьці гармонік, і вы яго ўбачылі, альбо ўсё ж такі было пэўнае асяроддзе, якое спрыяла развіццю вашаму музычнаму? Асяроддзя ў пэўным сэнсе не было. Таму што бацькі не музыканты, можа быць, была нейкая генная памяць, таму што з двух бакоў прадзеды скрыпачы. Вось такім чынам. Вы так адчуваеце, што вы вось такі вундеркінд, які сам навучыліся граць? Неяк не было такой думкі. То же і слова такое я ўжо пасля даведаўся з кніжак пра Моцарта. А так, я не думаў, я проста займаўся тым, што мне падабаецца. А сёння якімі музычнымі інструментамі вы валодаеце? Калі так казаць, што добра валодаю клавішнымі, перш за ўсё. Гэта акардэон, той самы баян, гармонік, звычайныя такія народныя інструменты, як бы мовіць, фартэпіяна, клавесін, арган, блок, флейта, кантрабас, домра, цымбалы, ось такія інструменты, розныя. Як вы вучыліся ў школе і ці любіце ўвогуле вучыцца? У школе вучыўся добра, вучыцца люблю. Найбольш удаваліся мне прадметы, канешне, гуманітарнага цыкла. Усё, што звязана з мовай, з літаратурай, з беларускай культурай. Спевы, канешне, таксама. Гэта ўсё добра ўдавалася. Калі вы сталі не толькі слухаць і выконваць музыку, але і яе ствараць? Я думаю, гэта адразу неяк было. Таму што той самы гармонік – гэта такі інструмент, а тым больш, калі ты не ведаеш нот, і ты не ведаеш, як патрэбна, то ты пачынаеш імправізаваць. Вось. І адзін гук прыгожы, і другі прыгожы, і нізкія, і высокія, і яно адразу пачало неяк складацца ў нейкія простыя мелодыі, нейкія найгрышы. А потым ужо гэта ўсё прыйшло ў такім больш сур'ёзным выглядзе. Вы строгі да сваіх твораў крытычна адносіцеся? Альбо вам все падабаецца, што вы ствараеце? Як вам сказаць? Канешне, строгі, таму што ёсць калегі, ёсць слухачы. Ось. Але, як кажуць, вышэй галавы не прыгнеш, у тым сэнсе, што табе даслана аднекуль, гэта невядома. А ты толькі записваеш. Калі б у кожнага кампазітара запыталіся, што а як ты это зрабіў? Любы кампазітар скажа, я не ведаю. Гэтаму ёсць добрае значэнне ў святым пісанні. Дух дыхае, дзе хоча. Прыходзіць і адыходзіць, і не ведаеш, дзе ён. Я сказаў бы, што гэта самае дакладнае азначэнне натхнення творчага. З таго, што вамі створана, якія творы вы самі адносіце да найбольш значных? Тут складана сказаць, таму што некаторыя творы аказваюцца неяк больш папулярнымі. І на лічбавых пляцоўках людзі слухаюць, ты глядзіш, што там
там многія тысячы праслухоўванняў і так далей, або на канцэрце, або ты можаш ісці ў парку, а там спяваюць пад гітару твою песню. І такое можа быць. Поэтому, я думаю, гэта вызначае ўжо потым час, што больш удалае, што менш удалае. Ну і, канешне, слухачы людзі. Усе тыя кампазіцыі, якія мы будзем чуць у нашай праграме, гэта ўсё творы злагойскага сшытка. Так, гэта менавіта арганныя творы злагойскага сшытка, якія выбраны адтуль і уключаны, так бы мовіць, у арганную сюіту. Не так даўно менавіта тут, у касцёле Святога Роха, адбыўся канцэрт, дзе вы выконвалі праграму злагойскага сшытка. Якія ў вас уражанні? Уражанні добрыя, тым больш, што гэта адбывалася тут, у святым месцы. І прыйшлі добрыя людзі, услухалі, таму было прыемна, што добра прымалі мяне. Ваш зборнік «Лагойскі сшытак». Калі ён быў створаны і чаму менавіта лагойскі? Лагойскі ён таму, што сам я з Лагойшчыны. Вось такая зямля вельмі асаблівая, тым сэнсе, што адтуль шмат вялікіх людзей. Это і Змітрок Бядуля, Янка Купала там узраставу, і Ніл Гілевіч. Вось, па некаторых звестках Вітаўт фундаваў адзін з першых касцёлаў на Угайне, вёска такая, каля Лагойска. Вось, поэтому я назваў яго Лагойскім. Мне заўсёды нейкія думкі такія былі, што ну, вось тут пролягае гістарычны тракт, шлях мог там ісці з Карына, можа быць, Гусоўскі. Вось, разумееце? І такія думкі яны ніколі не пакідалі. Творы з лагойскага сшытка, яны створаны ў старадаўным стылі. Калі слухач не будзе нават ведаць, што тут адбываецца канцэрт у Владзіміра Мірончыка і увойдзе выпадкова, ён не зразумее, што гэта творы сучаснага кампазітара. Вось на што вы абапіраліся на нейкія старадаўнія кампазіцыі для стварэння ўжо свайго матэрыяла? Мы пра гэта гаварылі калісьці ў размове з прафесарам, маім былым выкладчыкам Владзімірам Паўлавічам, і ён кажа, адкуль гэта, як гэта? А я кажу, я не ведаю. Гэта нейкая падсвядомасць, яно ўва мне жыве, і вось знаходзіць нейкае выйсце. І вось вельмі доўгі працяглы час, і я нават не магу сказаць, што это скончылася. Вось жывуць менавіта гэтыя лады. Вось. Ну, справядлівасці трэба сказаць, што знакаміты полацкі сшытак я калісьці студэнтам сыграў. Вось, і рабіў для яго пералажэнні, таксама інструментаваў для таго, што было для тых інструментаў. Поэтому, канешне, я ведаў музыку старадаўнюю беларускую, як бы яе лады, яе хараство, яе такую шляхетнасць. Вось. Але тут проста на нейкай падсвядомасці само яно з'явілася. Гучыць так, само з'явілася. Для простага чалавека кампазітар гэта дакладна нейкі дзівак. Музыка гучыць у вашай галаве? Бываюць розныя абставіны. Бывае так, што можаш ты быць і за інструментам, канешне. У гэтым сэнсе я люблю вельмі розныя тэмбры. Арган, канешне, таму вельмі адпавядае, таму што цэлая палітра тэмбраў і розных, і ў свеце няма двух аднолькавых арганаў. Яны ўсе розныя. Вось. Ну, вось у такім сэнсе само з'явілася. Бывае пры дарозе, бывае едзеш, бывае трэба, значыць, адкласці руль, праспяваць нешта на дыктафон, каб не забыць. Можа быць па-рознаму. Вы сказалі, што няма аднолькавых арганаў. Вось на тых арганах, на якіх вам давялося граць, вот якія вашы любімыя? Любімыя ўсе, але я імкнуся неяк мяне больш прыцягваюць старадаўнія інструменты. І часам, можа быць, забытыя, часам, можа быць, не вельмі добра наладжаныя. Але вось менавіта той аўтэнтычны голас, які захоўваецца.
З таких я могу выделить орган, скажем, у вёсцы Вишнева Воложенского района, стародавний 1907 года орган, або у вёсцы Красная на Молодеченщине. Конечно, нельзя обминуть орган Няшвижский. Там такие акустычные властивости, там такие махчимости. Поэтому все инструменты хорошие, у кожного свой голос, у кожного свой ключ. Коли казаць про орган тут у касцёле Святого Роха, ну, это один з самых выдатных у Беларусі, один з самых магутных і прыгожых. Гаспадару Владимир, а у вольны час якую музыку вы слухаеце, ці толькі класіку? Не толькі класіку. Музыка, яна заўсёды музыка. Як кажуць, у якім убранстве яна б не была. І ўвогуле я лічу, што галоўная музыка – это мелодыя, канешне. Она можа быць выдатнай і ў эстрадным творы, і можа быць у класічным. Вы не толькі кампазітар, вы яшчэ і паэт, і пішаце вершы. А калі вы зацікавіліся паэзіяй, вось калі яна прыйшла ў ваше жыццё, бо не кожны чалавек можа зразумець прыгажосць паэзіі, толькі вось вершы узгадаць, якія змушалі вучыць у школе. Калі б вы полюбілі паэзію, і што гэтаму спрыяла? Ну, перш за ўсё, родная беларуская мова. Асяроддзе вясковая, беларуская школа, дарагія сэрцу настаўнікі. Вось, усе і дарослыя, і маленькія, то ўсе гаварылі па-беларуску. Таму, канешне, лёгка было вучыць вершы, і Янкі Купалы, і Якуба Коласа, і ўсіх нашых творцаў
Это было зразумелае, блізкае сваё, но, канешне, не ў апошнюю чаргу то, што маці настаўніца мовы і літаратуры. Вось, таму дома, канешне, шмат было кніг, і гэта ўсё чыталася, гэта ўсё вельмі падабалася. Лагойшчына, я так разумею, это самое любимое место у свете ваше. Вось, што там такога незвычайнага? Не ведаю, можа, не кожны зразумее прыгажосць Лагойшчыны, а вы успяваеце, нават шытак музычны назвалі лагойскім. Што там такое асаблівае у вашай Лагойшчыне? А ведаеце, вельмі гістарычная мясціна, 1078 год узгадваецца упершыню. І, канешне, замчышча старадаўняе, высокія валы, вось такая мінуўшчына. На вялікі жаль, не захаваўся, скажам, старадаўні касцёл, а ў ім арган, а на Лагойшчыне іх было шмат. Ну, гісторыя так павярнулася, што не заўсёды матэрыяльныя каштоўнасці застаюцца. Ну, тым не менш, ведаеце, я люблю таксама і ўсю Беларусь, але ж, ну, свой куток неяк найбольш бліжэйшы. Менавіта гэты куток навучыў вас паэтычнаму ўспрыняццю рэчаіснасці. Пра што вы пішаце ў вашых вершах? Вершы бываюць розныя. Пачыналася са школы ўсё, як казаў Ніл Гілевіч. Былі і сур'ёзныя, і смешныя. Ён так казаў, што два шчыткі ўсё жыццё пісаў. Вось, таксама і тут ёсць і лірыка, ёсць і нешта такое асабістае, нешта рэлігійнае, нешта звернутае да радзімы, розныя творы. Ну, звычайна, мне так здаецца, падштурхоўвае мужчыну пісаць паэзію кахання. У вас жа што падштурхнула? Не ў апошнім ліку, таксама. Вось, але тут, відаць, больш як кампазітар, таму што калі табе Бог падорыць мелодыю, то ты толькі адзін ведаеш, пра што там. Ну, вось. А вершы, яны ўжо заклікаюць да большай адказнасці. І да таго, каб людзі, кожны ўбачыў нешта сваё блізкае. Хто з кампазітараў у спісе вашых любімых? Любімыя ўсе, і музыка паважаная мной уся, таму што, у кожнага кампазітара ёсць несумненныя шэдэўры, калі мы будзем казаць пра класікаў.
Вось. Ну, але, безумоўна, ёсць, калі браць эпохі музычныя, то ёсць слупы. І гэта ведаюць усе музыкі. Эпоха барокка – гэта, канешне, Бах. Класіцызм – гэта Моцарт. Романтызм – Шопен. Але гэта не адмяняе разам з тым таго, што шануеш і слухаеш таго самага Вівальдзі, Генделя, Бетховена і Гайдна, Шуберта і Шумана, Чайковскага. Яно ўсё ідзе ў такім гарманічным вельмі спалучэнні. Каго вы больш з класічных кампазітараў любіце выконваць? Баха. З яго я заўсёды пачынаю свае заняткі. Абавязкова. Гэта нешта можа быць спартыт, гэта можа быць нешта світ, з інвенцый або з добра тэмпераванага клавіра. Гэта ёсць такі зарад, такі настрой. Са спіса паэтаў хто стаіць у спісе першымі? Доўгі час, і, можа быць, да сённяшняга дня, гэта Ніл Сімонович Гілевіч. Можа быць, таму, што земляк, можа быць, таму, што найбольш блізкая мова. Усё ж такі цэнтральная частка Беларусі, яна такая найбольш правільная мова, літаратурная. Сергей Грахоўскі таксама. Евгеній Янішчыц, хоць это ўжо іншы рэгіён, это Палессе, але чамусьці менавіта на вершы Янішчыц ёсць у мяне цыкл песень. Вось так оно неяк таксама прыйшло, як вы кажаце, і засталося. Мама настаўніца, відавочна, дома было шмат кніг, ці вялікая бібліятэка, і ці шмат сёння кніг, ці набываеце кнігі? Кніг шмат, іх заўсёды становіцца больш. Ось. Ну і, канешне, заўсёды хочацца нешта набыць, хоць цяпер, як бы, час усё перакідае на электронныя фарматы. Ось. Ну, але для мяне па-старому чамусьці патрэбна папяровае. Аркуш і чытаць так больш зручна. Ці ёсць у вас, як у кампазітара, у паэта, жаданне дзяліцца з іншымі сваёй творчасцю, і як вы гэта робіце? Мы жывём цяпер у час, з аднаго боку, вельмі складаны, таму што, вось мы гаварылі пра кнігу, гэта потым, пасля многія пакаленні скажуць пра нас. Мы яшчэ не разумеем. Калі браць час ад старога запавету, то да сённяшняга дня сусветам кіравала кніга. Менавіта ў старым выглядзе. Вось, то сёння мы пераходзім усе ў электронны фармат. Разам з тым, што таксама была гэта ў нас бяда сусветная з ковідам, і ўсё стала пераходзіць у онлайн-фармат. Як бы людзі не маглі прыходзіць на канцэрты, слухаць жывую музыку, а некаторым это нават і не патрэбна. Больш камфортна, скажем, нейкаму інтраверту слухаць дома ў навушніках. Той самы арган. Хоць мы з вамі разумеем, што это зусім іншыя, так бы мовіць, пачуцці. Тым не менш, інтэрнэт сёння дае вялікія магчымасці. Калі канцэрт можа наведаць, скажем, у касцёле некалькі соцень чалавек, то інтэрнэт-пляцоўку многія тысячы і нават мільёны. У гэтым сэнсе вельмі карысна, я лічу. І гэтыя ўсе пляцоўкі, якія распаўсюджвае мой лэйбл, там мае творы, фартэпіянныя, аркестравыя розныя, то кожны дзень ты маеш магчымасць паглядзець, колькі людзей паслухала, у якіх частках свету. Гэта вельмі карысна.
Вы падчас нашай размовы некалькі разоў спасылаліся на Біблію. Калі вы прыйшлі да чытання Бібліі? Я думаю, што гадоў 15. Увогуле мяне заўсёды так моцна цягнула ў храм, но я лічу, што перш за ўсё, канешне, праз музыку. Ну, вось, Бах, арган, таксама і спевы харавыя. Это вельмі магутная рэч такая па драматургіі, па ўздзеянні. Вось. Ну і, канешне, калі я ўпершыню чытаў біяграфію таго самага Баха, то ўсё ж абапіраецца на новы запавет. Усе тэксты, ўсіх харалаў, ўсіх назвы, ўсіх харальных прэлюдый. Гэта канкрэтны нейкі верш са Святога Пісання. Поэтому гадоў 15 я першы раз узяў новы запавет у рукі і прачытаў Апакаліпсіс. Ведаеце, уражанне было вельмі моцнае, таму што там открываецца бездань, едзе белы конь, і вось гэта ўсё такое вельмі містычнае, поэтому моцнае ўражанне, а потым ужо, значыць, вся Біблія і цалкам, і кавалачкамі. Калі вы упершыню пачулі арган і калі дакрануліся да аргана, да самого інструмента, памятаеце? Чуў, канешне, упершыню ў запісах, таму што былі старыя пласцінкі. Нават мне яшчэ, разумееце, здаецца, мне 35 год, але яшчэ памятаю пласцінкі, і гэта ўсё было. Вось. І бахаўскія творы, і харальныя прэлюды, і такаты, і фугі. Это ўсё было выкананне такіх найвялікшых музыкантаў у запісы. Вось. Потым жыўём, ну, канешне, у Полацк, як усе школьнікі ездзілі, там чулі арган. Вось. А потым неяк падчас такіх ужо вандровак, яшчэ студэнцкіх, маглі заехаць некуды ў храм, а там арган ёсць, а няма арганіста. І вось так, няхай хто-небудзь пайграе. І вось такім чынам паціху прыйшоў да гэтага інструмента. Вы творчы чалавек, пісаць музыку і пісаць вершы. Ёсць розніца? У нейкім сэнсе ёсць. Але і агульна шмат. Гэта таямніца. Таму што можа чалавек спецыяльна хадзіць і думаць, вось зараз я там сяду, нешта напішу. І нічога не пішацца. А ты можаш проста быць дзесьці ў нечаканым месцы, ў дарозе або там яшчэ дзесьці. І яно прыходзіць само. Так што гэта загадка і таямніца, я думаю, і для саміх творцаў таксама. Кампазітар, паэт – гэта пакліканне, служэнне альбо гэта праца? Усё разам. І пакліканне, і служэнне, і праца, і яшчэ вялікая адказнасць. Як перад людзьмі, так і перад Богам. Сёння ў нашай перадачы мы будзем слухаць ваше выкананне твораў злагойскага сшытка, і таксама я спадзяюся на ваше выкананне вершаў. Якія вершы вы нам пачытаеце? Давайце некалькі лірычных. Цяпер я засяродзіўся чамусьці на чатырохрадкоўях. Хоць ёсць, скажем, і больш вялікія, і паэмы, і гэта друкавалася, але вось чамусьці кароткі фармат. Восень прыйшла на парог, гронкай чырвонай рабіны, песняй жыцця палавіны, ветрам ад вечных трывог. Прыгожа. Або мы знаходзімся, канешне, у святым месцы. Зноў душа гаротная заходзіцца, зноў малітву небу я дашлю. Захіні, святая Багародзіца, тых, каго спрадвечна я люблю. І таго, каго яшчэ не ведаю, і каго хвароба гне к зямлі. Хай твая малітва пераследуе і ратуе ў роспачныя дні. Кожнаму мера свая, гора, спаткання, надзеі, ранняй вясны і завеі, кожнаму мера свая.
Такі був вірш, мені зв'язаний з нашими такими звичаями стародавніми. Коли кажуть, з'являється нехто, якби вже з іншого світу, народ називає Калиновий мост і такий сон про п'ятки. З'явиться мост Калиновий, тихой ранней зарою, тягнется водор полиновый горким своим туманом, золок иде осиновый, шиє чаровную мрою, с душами родными, милыми стремимся за щалом. Ой же на мосте Калиновым пращуров наших обдымем, да на обруще вышитым житний хлеб соль поднесем. Сидуть годи хвилиною, льоси життя билиною, песню червоною рабиною родную запоем. А на столе медовая чарка хмельная новая, а за щалом дубовая пуща галлем шумить. Ветры пяють раздольные, зяють криницы вольные, пращури хлебосольные просять яще побыть. Спадар Уладзімір, дзякую вам вялікі за размову, за гэтую сустрэчу, дзякую вам за вашу творчасць і спадзяюся на наступныя сустрэчы на канцэртах, праз кнігі, праз чытанне вашых вершаў. Таму зычым вам усяго найлепшага, творчай рэалізацыі і да сустрэчы на Радыё Марыя. Вялікі дзякуй, да сустрэчы.